Мы з Гердай одно целое. Кінолог з Гомеля разом з чатырохногім гадаванцам занялі першае месца ў рэспубліканскім конкурсе прафесійнага майстэрства. Ён праходзіў сярод супрацоўнікаў Дэпартамента аховы Міністэрства ўнутраных справ у Гродна. Пераможцы прыехалі дадому і падзяліліся з нашымі корэспандэнтамі эмоцыямі. Лежаць. Место. У гадавальніку службовых сабак гэтым базавым навыкам вучаць з 6 месяцаў. Станіслаў Тарасенка працуе кінолагам ўжо 12 гадоў. Усё пачынаецца з любові і павагі да гэтых разумных жывёл, кажа мужчына. Бо менавіта ад гэтага будзе залежаць далейшая якасць працы. На работе это мой напарник, дома это просто мой друг, товарищ. Как бы. Нужно к собаке относиться не как к собаке, как к компаньону. То есть собака всегда считает себя, ты ее друг, ты хозяин. Если ты вот это доверие поддержишь, то собака никогда тебя не предаст. Станіслаў з Гердай рука аб лапу ўжо 4 гады. Традыцыйны конкурс Дэпартамента аховы МУС – першыя маштабныя спаборніцтвы для бельгійскай аўчаркі. Першая і ўдалая. Сярод магчымых 50 балаў Станіслаў сабакам набралі 45 і перамаглі ў кіналагічным конкурсе. Мужчына адзначае, галоўнае складальнае поспеху – упартасць і праца. Была выбарка вещі, которая тоже вот, она хорошо показала свой результат, мне очень понравился. Плоды дает свои, именно подготовка дает свои плоды всегда. Перед соревнованием нужно немножко усилить вот эти, напомнить собаке, напомнить себе, как бы, и вливаться уже потихоньку в эту вот колею. У Герды агульнапошукавы профіль. Яна можа працаваць па следзе, затрымліваць і рабіць выбаркі. Падчас змен напарнікі заўсёды трымаюць вушы востра. Як толькі паступае выклік, яны аператыўна садзяцца ў машыну, уключаюць мігалкі і едуць на месца злачынства. Кража была. Обследовали местность с собакой. И как бы вроде бы уже все, надежда потеряна. Однако пошел дальше с собакой на обыск местности. Оказалось, там часть похищенного. Когда преступника не задержали, но для человека, у которого похитили, мы вернули его вещь. Ему приятно. Усяго ў гадавальніку каля 30 службовых сабак. І кожны – сябар і напарнік. Пару месяцаў таму на свет з'явілася дастойная ім змена на будучыню. Маленькія шчаняты зусім хутка будуць заваёўваць не толькі сэрцы, але і трафеі на галоўных конкурсах краіны. Уладзіслава Супруноўская, Валерый Гапанько, Тэлерадыё, кампанія «Гомель».